Добре, ну ми протягуємо наші камерні зустрічі в кафе. Ён жа интеллектуальный клуб имя Светланы Алексеевич. И что еще мы придумали, Максим, минулый раз, я уже не памятаю. А Логвинова из этого не будем? Не, Логвинова, конечно, да, книгарня Логвинова. Угарня Логвинова. Надо спустили, а тут это самое. И забывается. Я подумав, что это вот вандровная книгарня Логвинова. И памятаете, минулый раз, когда мы тут сидели, мы говорили про то, что варто переходить все ж таки от обмеркования неких внешних речей, ну, скажем, того, что вот насовывается звонку на литературу, там новая ситуация, там, вот в медиях, там книжный рынок, да, власна литературы. І сьогодні перша зустріча в уже новому форматі. Для нас це ну, так само така ж нечеканість і, як би сказати, хвилюючий момент, от як і для вас, напевно, хоча, може бути, для вас якраз і не хвилюючий. Ось. Катерина Масе представить нам свою книгу «Бела ночь», ну и расскажет, почитая, расскажет про свою поэзию и про себе саму. Кай ласка. Я пропоную, мабуть, нам почати одразу з чавання, щоб так настроїть непотрібний лад. Я попрошу господар Ігор налить води гарячої. Ми вирішили привнести тут такий елемент незмушеності у сьогоднішню вечорину, тому... А як йому тут не я не ведаю. Конечно, вогнище раскладывать простее. Что девушка клевывается. Усился. Все ясно. Другий раз я вже сам справлюся. Дякую. Тоді ваш імбрик я скористаю непосередньо до чаю. Вода ее пью однажды. Прям добито физически. Потому что у нас несколько зараз вот вариантов в наших головах. Катерина классичный китайский вариант. Да. Мне здається, это криху будет интересно. Ну, теперь я всего только согреваю посуд, как чай раскрылся. Промываю, пьяю заодно. Коли там застався некий пыл. Ну, про это загодя там увидишь, это как импровизация. Секрет. Соусы. Зараз ми з вами зробимо те, що називається знайомство з чаєм. Перед тим, як коштувати уже на смак, варто познайомитися з вотером. Таким чином вдыхаем водор и передаем соседу. Сегодня мы будем пить фэнь-янь, что означает вока феникса. Так, да, давайте, до речі, з галерки так. Что в Китае так само есть мифы про Феникса? Ну, думаю, що так.
Ну, это просто один из моих наилюбленных гатунков. По традиції першу порцію ми зливаємо, тому що нам треба промити і сам чай, не тільки посуд. Насамрэч, процедура вельмі эфектыўная, тому што хутка можна себе прывесці ў належны стан. Як я кажу, што каву п'ём, каб разварушыць свядомасць, а чай, каб супакоіць. Сёння, я думаю, нам трэба менавіта другое. Для належных інсайтаў. Спешаться никуда не варто. Можно вот попросить такую. Ага, так, забыла. Всё у нас, Додать воды, да? так, так. Ну, можете полный налить. Все, скончилось? Сергей из вас. Секреты тут навіть Там Логіна. сканером відкупатися. Да, навіть у Логіна вот это не з першого разу отримовується. Я просто боюсь його ламати. Ага, ясно. Угу, дякую. Ну і гэтым разам ужо можна густаваць. А гэта называецца келік справядлівасці, да? Так, зараз мы з гэтага імбірчка агульнага перальём вось у так званую чашу справядлівасці, каб чай перамяшаўся і ну, лічыцца проста, што чай крыху раслоўваецца ў імбрыку, і каб усім дастаўся аднолькавы чай, трэба яго перамяшаць перад падачай, так бы мовіць. Может быть, слушнее будзе калі перадаваць, так. Угу. Бывае, што ў чайных крамах бачыш імбрычкі памерам з вось гэтую піялу, і піялы там памерам з напёрстак, напэўна, то бок такія вось зусім маленькія, але мастацтва тым, каб паспець
насолодиться таким маленьким объемом. Ну, як вам чай? Пах шикарно. А смак як? Ён сушыўся з язмінам, ну, як натуральны ароматизатор. Тому вось такі насычаны водар. Так, ну што, я распавяду крыху пра кнігу. Так, кантрольныя звесткі. Кніга ўжо выйшла больш за паўгады таму, у лютым, здаецца. Уже было нават некалькі прэзентацый. Называецца кніга «Беланоч», і, як вынікае з назвы, цэнтральная тэма – гэта дваістасць у самых розных праявах сваіх. Гэта і дваістасць прыроды чалавека, дваістасць у шырокім, як бы, сімвалічным разуменні. Давайте я вам зачитаю аннотацию, потому что, мне здаецца, гэта найбольш ёмістае такое апісанне ўвогуле, пра што кніга. Беланоч – гэта вобразнае перажыванне сябе, плён сімвалічнага самаатаяснення. Беланоч увасабляе дваістасць прыроды чалавека, жанчыны. Ёсць вобразам настолькі ж архетыпічным, наколькі глыбока асабістым. Ноч – цёмная, інертная стыхія, звязаная з абшарам бессвядомага развою, пачуццёвым, містычным асэнсаваннем унутранага і навакольнага. Ноч – глыбіня пагружэння ў сябе, засяроджанне і згушчэнне ўнутранай моцы. Цемра паказвае тое, што хаваецца ў асляпленні дзённым святлом. Страх, боль, разбурэнне, смерць. Хто не баіцца ісці ў ноч, той выходзіць з яе ачышчанай смяротным агнём, які штодня дае новае жыццё. Дзень зараджаецца ва ўлонні ночы. Яна святая, апранутая ў белае ўбранне. Яна забівае, але так, каб даць магчымасць нараджэння. Яна не чорная дзірка, не прарэх у быцці, а бяздонны калодзеж, з якога шторанак вынырае сонца. Белая цямрэша, якая дорыць яснавідучасць. Вялікая маці і вялікая разбуральніца. Яна выхоўвае строгасцю і холадам і ахінае бязмерным цяплом, што ноч, узыходзячы на неба, белым свяцілам, прадвесцем новага святла. І кніга адкрываецца вершам, які ў пэўнай ступені падсумоўвае ейны змест аднайменным вершам «Беланоч». Бела-бела б'е ў званы малітву беланоч і кладзе на ложак беласнежную пасцель з вэлюмам на весніцах закрытых белавоч. Я іду, і ты насустрач мне, нябачны кроч, на вянчанні душ, скананні цел. Бела-бела сцеліцца па сценах белацень. Я іду скрозь час, ці то жывая, ці то сцень. Ты стаіш з букетам белых зораў, візаві, блізка, на адлегласці працягнутай любві, а над намі памірае дзень. Бела-бела я цябе кранаю, Беларусь, волас беларусы свой звінаю кругаверць і кладу на вусны пацалунак, як сургуч, каб без ночы болей ты не здолеў разаднець. Ты мяне пазваў, пазнаў, і я прыйшла бялець. Я твая нявеста, маці, я твая, я смерць. Мабыць, адным з найбольш адметных элементаў з'яўляюцца графічныя выявы, якія я рыхтавала паралельна з тэкстамі. Я, мабыць, перадам кнігі, каб проста на руках былі асобнікі. Так, у нас яшчэ адзін госць. Так, так. Женя, передай, будь ласка. Так, як казала про ілюстрації,
бывало, што ілюстрацыі ствараліся паралельна ці пасля напісання верша, бывала, што нават раней, і прадвызначалі далейшы тэкст. Мабыць, адной таксама з найбольш характэрных рыс гэтай кнігі я асабіста лічу маю спробу стварыць некую ўласную вобразна-сімвалічную рэчаіснасць, ёсць свае постаці, нейкія асобыя сэнсы, міфы, якія разгортваюцца ў прасторы кнігі. Там ёсць адсылкі як да нейкіх універсальных вобразаў, архетипаў, так і нешта, што было распрацавана, скажем, з нічога. Такім чынам можна сустрэць штосьці знаёмае, што будзе адгукацца, ну і таксама, мабыць, паглыбіцца ў штосьці такое незнаёмае, часам незразумелае. Ну, я старалася прынесці гэтую ідэю дваістасці, амбівалентнасці праз усю структуру кнігі, як праз тэкст, так і праз візуальную частку, выразіць гэта і ў афармленні кожнай дэталі, пачынаючы ад вокладкі, заканчваючы там шрыфтамі, і так далей. Ну і само сабой выявіць гэта ў тэксце. Такім чынам кніга выяўляе, на мой погляд, моцную ступень менавіта гэтай унутранай злучанасці зрокавага і вербальнага, сінкрэтызму такога вось. Я думаю, што, напэўна, варта мне цяпер пачытаць крыху вершаў, каб... Я буду чытаць вершы як з кнігі, так і тыя, што ўжо былі напісаны пасля. Калі хтосьці яшчэ захоча чаю, то проста перадавайце п'ялы. Можа быць, я папрашу вас, гаспадар Ігар, дапамагчы мне з абслугоўваннем. Это моя? Не надо. Для мяне, мабыць, такі асабісты спосаб праверкі годнасці кнігі гэта паглядзець, наколькі яна хутка састарэе для мяне самой. Здаецца, выдадзена была кніга зусім нядаўна, і яшчэ пэўны час таму усе ідэі, сама форма вершаў былі для мяне надзвычай актуальнымі, канешне ж, але вось ужо ідзе час, і я разумею, што нешта незваротна сыходзіць, і гэта, ну, аб'ектыўна пра актуальнасць кнігі нічога як бы не гаворыць, але вось што для мяне, як для аўтара, яна паступова гэта сваю свежасць страчвае, ну, для мяне гэта як такое мерыва росту, што нішто не стаіць на месцы, ўсё цячэ, і штосьці так незваротна, немінуча становіцца ўжо як бы неактуальным, нецікавым, шукаеш новыя сэнсы, зноў жа новыя формы. Я б хацела пачаць з такой алхімічнай тэматыкі. Вось мне якраз проста два вершы трапіліся. Верш «Алхімікі» адзін з моих любімых, ён ёсць у гэтай кнізе. А паміж намі міжземнамор'е, між цемразор'е, між целавер'е, а пад нагамі мяжа, міжволі зазналі меру, рабілі цукар з марской солі. Нам залатое было не трэба,
вина б ды хлеба, любві б і толькі, смак між сабою дзяліць на двое, салодкія горкі, ламаць на долькі сваю нядолю, а ў далоні камень далоні, між сэрца звонні, між цепларуша, а пад нагамі мяжа, міжволі ваду і сушу мы падзялілі, сябе ніколі. Золотам. Калі высмагаюць лятучыя рэчывы змыслу, з катла ўваскрасаючы плазменным іменем духа, прастрэнні напружаных слоў, спараджаючы іскры, я доўга дранцвею над зеллем, спрабуючы слухаць спіртныя вібрацыі рытму і звонкія сокі, што жывяць цурчаннем гамункула тайнага тэксту. Так спорыцца праца, сасуд ужо досыць глыбокі, каб там зарадзілася чыстае золата зместу. Дарэчы, вось сама гэтая тэма дваістасці, дуалізму, я заўважыла, што яна проста чырвонай ніццю праходзіць праз усе мае вось гэтыя паэтычныя даследаванні, паэтычны вопыт, пачынаючы з другой кнігі «Двайковы код», з трэцяй, якая выйшла ў электронным фармаце, аўтакамунікацыі, таксама камунікацыя з самім сабой, то бок я нумар 1, я нумар 2, як бы два суб'екты ўнутры аднаго, ну і заканчваючы, уласна, апошняй кнігай, мне чамусьці гэтая тэма для мяне не страчвае нейкай сваёй прывабнасці, не перастае мяне натхняць, мабыць, таму што яна само сабой, ну, вельмі такая фундаментальная, ну і па-другое, мабыць, для мяне гэта, скажем, гэтая праблема дваістасці, яна так і не вырашана, мабыць, дзесьці ў глыбіні душы. Я вяртаюся да яе зноў і зноў, і ў розных вобразах, у розных варыяцыях вобразаў, розных фармулёўках. І я ўжо нават крыху стрымліваю сябе ад таго, каб не распачаць тую ж самую плыню ў наступнай кнізе, таму што хочацца неяк ісці далей, і ўсё ж такі гэтую дылему нарэшце вырашыць, гэтай дваістасці, і больш да гэтага не вяртацца. І што датычыцца апошніх вершаў пра золата зместу, я лічу, што кніга гэта своеасаблівы такі герметычны сасуд, ну, кніга, ці паэтычны тэкст, паэтычная кніга, няважна, у якім разгортваюцца нейкія такія дзіўныя працэсы, калі на іх глядзець звонку, то здаецца, што проста адбываецца нешта хаатычнае, незразумелае, але калі пранікнуць у сутнасць, ну, сасуд герметычны, ён на той герметычны, каб быць недаступным, мабыць, проста для такога вонкавага павярхоўнага погляду, але калі прыгледзецца і, можа быць, яго пакаштаваць на смак, то становіцца зразумела, пра што гэта, што там віруе, якія элементы, якія стыхіі і што з гэтага можа атрымацца. Але проста, ну, патрэбна пэўная смеласць, каб туды зазірнуць. Ну і, канешне, не проста гэты сасуд адкаркаваць паэтычным. Дзе воды адзіныя, мноствам разбаўлены, уліты ў 12 піял, 12 апосталаў рукі ўсклалі на задыякальны штурвал, 12 гадзін незваротна працяла страла, і толькі 13-я неадольнай была, дзе сера з ртуццю даўно не злучаюцца, і соль знеслаўляе свой смак, я стану адрынутым знакам, 13-м, і раскручу задыяк. 12 залошаных сноў белы горад прысніў, і толькі 13-ты сон уцялеснены быў, дзе спрэс крывасвечыць пра Бога ўласнага тузін і лжывых багоў, я не пабаюся, пайду за 13-й, вернай багіняй яго. 12 нябёс паглынуцца адвечнай зямлёй, і толькі 13-я застанецца са мной. Калі спусташаюцца ў лонне, вся кроў разліваецца песняй, і боль
адмыкае няўлоўна чырвоны зеў срэбраных весніц. З малітвы саткаўшы сарочку, я ўзор вышываю крывёю. Так сталася сёння ноччу, я сплю по той бок сувою. Я сплю у ненаскай пасцелі, у святле керасінавых зораў. У паўгалізне майму целу ні страх невядомы, ні сорам. За дрэваў цяжкімі замкамі, каб сонца не тыкала пальцам. Мы песні спяваем з ваўкамі і танчым дзіўныя танцы. Пара расцякацца ракою, запруды збіваць з панталыку, дазволіць лясному спакою прарвацца збавительным рыкам. Калі спусташаецца ўлонне, у ім нараджаецца вецер. Ён дзьме і разносіць няўлоўна насенне майго наваквецця. Зачытаю бадай пакуль што яшчэ адзін вершык, прапановую подключаться к красе до дискуссии, может быть, у кого-то уже наспели пытания. Імёны багоў. Мяне абудзіла світальнае шэрань дыхання, прылівы крыві, паланілі аблокі румянцам, напоўнілі чары спусцелых вачніц шуйнаваннем, нябесныя целы застылі на кончыках пальцаў, і я рукі абмыла у проламцы памяці чорнай. Успыхнулі сонцы на схіле абрынутай мыслі, па рэках крыві паплылі на ўваскрэшаным чоўне імёны багоў, на якіх размаўляў усявышні. Пасыпана снежнаю пудраю рана скразная. На вуснах брыняюць спакусы атрутныя вішні. Хто іх сцалаваць не збаіцца, быць можа, спазнае імёны багоў, на якіх размаўляў усявышні. А што вы маеце на ўвазе, калі кажаце пра дваістасць? У сэнсе, што маю на ўвазе? Ну, літаральна. Літаральна? Ну, то бок гэта як бы нейкае персанальнае адчуванне чагосьці, ці гэта нейкі канцэпт, які вас захапляе? Ну, гэта паняцце дваістасці ў максімальна шырокім разуменні. То бок я заходзіла з таго, што, ну, і гэта досыць вядомы факт, любы аб'ект, будь то чалавек ці з'ява, заўжды змяшчаю ў сабе нейкія процілеглыя полюсы, характарыстыкі, там, якасці, кшталты, якія, бывае, узаемадзейнічаюць мірна паміж сабой альбо змагаюцца, гэта ўжо залежыць ад іх носьбіта. І, ну, мяне цікавіць тэма дваістасці, тому што, ну, я бачу гэта, мабыць, ува ўзаемадзеянні нейкіх супрацьлеглых стыхій, я бачу вельмі моцную, ну, крыніцу вельмі моцнай стваральнай энергіі. Там, калі проста там сустракаюць супрацьлеглыя там зарады ці што заўгодна, нараджаецца штосьці трэцяе, што як бы і не першае, ні другое называецца, ну, не проста сума складнікаў, а штосьці большае, нейкі такі сінтэз больш высокага парадку. І мяне цікавіць, як супрацьлегласці, як антыподы ўзаемадзейнічаюць паміж сабой. І беланоч, власна, таксама ў назве гэта адлюстравана, белая ноч, так, то бок штосьці з аднаго боку цёмная, змрочная ноч як сімвал як бы вось гэтага пагружэння кудысьці глыбока ў нешта хтанічнае, і белая як парадокс, як надзея на уваскрэшэнне святла, як надзея на прыход раніцы. Ну і гэта такі ключавы вобраз менавіта. З аднаго боку у нас ва ўсіх ёсць такая як бы гэта слой, пласт хтанічны, цёмны, цяжкі, гэта інь, так, і пласт узнёслы. Ну, гэта не значит, што падзел такі ўжо грубы, ну проста гэтыя супрацьлегласці спалучаюцца, і мне здаецца, што за кошт гэтага мы існуем наогул, таму што яны жывуць, яны змагаюцца, там, зноў мірацца.
І гэта дазваляе нам як бы увогуле нешта неяк дзейнічаць у гэтым свеце, неяк сябе праяўляць. А я вибачаюся за свій прост костюм, витончену гаворку, але на полночі, білая ніч, це абсолютно нормальна з'ява. Так. Я неоднойчі ходив по полярному раду. Белое. Ну, мне Нема ніякої метафорики, я хочу сказати. Як у нас чорна ніч, так там біла ніч. Ну, для мяне асабіста якраз белая ноч, нават як прыродная з'ява, гэта ўжо штосьці чароўнае, хутчэй нестандартнае. Ну, няхай гэта з маёй уласнай перспектывы, тому што я прызвычаілася да нашай чорнай. Вот, ну, просто сама поўнач гэта штосьці такое, як бы там ідзе некае такое своеасаблівае скажэнне прасторы, часу, калі ты трапляеш, нават калі глядзіш фотаздымкі ці нейкія аповеды, там, апісанні поўначы, ўсё, што звязана з поўначчу, то гэта ўжо выклікае нейкія такія абсалютна надзвычайныя пачуцці. І таму белая ноч як фізічная праява вось гэтай чароўнасці паўночнага полюсу, гэта таксама, мне здаецца, не проста так, нават чыста з гледзяшча прыроды. Да, просто так, что это не универсальная метафора. Ну, гэта не адносіцца да тэмы, але ёсць такі класны фільм «Бессонница». І там яшчэ быў яго рэмейк з Робіном Уільямсом і Аль Пачыном. І вось там, ну, дзеянне адбываецца ў Аляске, і там якраз падчас палярнага дню. І там як бы вось гэта наваколле такое дзіўнае, яно строга будавана ў сюжэт менавіта. То бок яно там амаль што як адзін з герояў. Я вельмі рэкамендую. Видите, я тут ухилився от своего обовязка модератора, и не просто так. Валентин, звичайно, мне рассказывает, что у меня на каждую ситуацию по 6 схем готовых. Да, я готов вот всем рассказать, что это было, як и чему. Да. А тут мы сутыкаемся с такой вельми дивной речью. Вот когда я начал глядеть ну, и в интернете, як бы шукать, рыхтоваться до нашей сегодняшней встречи, шукать відгуки на вашу книгу, я з одного боку сутикнувся ну, з практично всеагульним захопленням, то яка цудовна, витончена поезія, там якби з'ява, і все. І більше ніхто нічого не просто утямно щось сказати, там придумати схему, пропонувати місце, якби вот в сучасному поетичному ландшафті, якби в поетичній традиції, але ввогуле навіть вот сказати щось сенсовное не встане. Да? То есть вот она выкликала с одного боку всеагульное прыняццё, но такое прыняццё нейкае дзіўнае, то есть прыняццё, якое суправаджаецца таким тотальным анеменнем критики. И я одразу подумал, что ну, вот гэта, напэўна, штосьці мусіць быць фантастычна цікавае вот з двух перспектыў, з перспектывы самой паэзіі, з перспектывы сённяшняй культурнай сітуацыі. То есть крытыка настолькі развучылася сустракаць тэксты, ну, якія не проста можна там пагладзіць па галоўцы і сказаць, ой, як цудоўна там, альбо, ну, вот такія, скажем, нават не ведаю, тэксты, якія не трэба тлумачыць, расшыфроўваць, як бы не трэба прадзірацца праз лабірынты словаў, там, як бы шукаць, як бы вынаходзіць разам з аўтарам як бы паэтычную метафізіку. То есть калісьці, памятаеце, Валентин, мы спрачаліся пра коміксы, да? То есть вот настолькі все прызвычаіліся да комікса, тым ліку і паэзіі, што просто сутыкнення з класічнай метафізічнай паэзіяй выклікае абсалютны ступар і вот гэтую нямоту. Да? Ось. І таму, ну, скажем, я не здзівіўся, што адзіныя ўцямныя словы, якія пра вашы вершы я знайшоў, напісалі вы самі. То есть, і гэта можа быць такі сумны лёс паэта вот в сённяшняй сітуацыі такого тотального комікса, калі ён сам вымушаны быць і паэтам, і тлумачом, як бы герменевтыкам, вот, скажем,
сваім уласным крытыкам, вымушаны раздвойвацца, расстроiвацца, і ну, пры гэтым вы, канешне, размаўлялі не з чытачом і не з крытыкам, то есть вы спрабавалі, у мяне такое ўражанне, растлумачыць самой сябе, што адбываецца вот, Часткова, напэўна, мы заўжды ва- так робім. в ваших вершах. Это вот першае. Другое, што я падумаў, і асабліва калі там перачытаў вашыя тэксты, гэта тое, што можа быць пасля з'яўлення Алеся Разанова беларуская паэзія, ну вот нарэшце атрымала яшчэ аднаго алхіміка. Таму што, ну вот як бы пасля Разанова, можа быць пасля Жылкі, вот гэтая метафізічная традыцыя практычна ніколі не перарывалася, але яна была вот як бы такой віхлястай, да? То есть, ну, напрыклад, пасля Жылкі з'яўляецца Янка Юхнавец, у якога свая метафізіка, но яна зусім не празрыстых тайн підвод, да? То есть гэта вот метафізіка як бы леса, метафізіка вот гэтай тотальнай заблытанасці, такая чашча як бы, ну, не дрыгва, але вот менавіта вот штосьці такое лесное, недарма яго называлі дзікім, да? І потым, ну, вот стрэльцоўская, я все ж таки схіляюся, што гэтая традыцыя метафізічная беларускай паэзіі ішла праз Стрэльцова, позняга Стрэльцова, вот там, дзе ён выскоквае з прозы назад в паэзію, і, ну, і фантастычна прыгожая і нерасчытаная. То есть, і мне здаецца, што ён як паэт застаўся неўбачаны і непрачытаны. Ну і потым, канешне, Разанов выбухае вот, як бы сваёй з аднаго боку яснасцю, але вот такой яснасцю алхімічнай, сканструяванай. Пасля Разанова метафізічная традыцыя, калі і была, яна зноў жа такі спрабавала адысці ад Разанова, адхіліцца, таму што Олег Мінкін — гэта таксама яснасць, але такая будыйская, неокласічная. То есть я, калі, ну, вот, казаць пра маё ўласнае самаразуменне, самаадчуванне сябе як паэта, все ж таки гэта больш шаманства і прадзіранне як бы вот праз гэтае шаманства можа быць як бы толькі в позніх такіх як бы частках. Міхал Баярын, які з'яўляецца напрыканцы 90-х, гэта пранізліва шчырая эмоцыя, гэта вот як бы мяжа метафізікі як бы і, ну, чагосьці іншага. Все ж таки гэта, ну, можа быць, ён сам, калі да нас далучыцца, як бы пра сябе лепш раскажа. Но это адхіленне ад Разанова, да? Ігор Кулікоў таксама яшчэ адно адхіленне, то есть это зусім не алхімія. Галіна Сівченка — гэта, ну, зноў жа такі больш шаманства, прычым вот вельмі дзіўная мяжа розных культураў, то есть яе такія перапісыванні Бродскага, гэта як бы і посткаланіяльнае практыкаванне ў літаратуры, і паэтычнае, і, ну, і вот спроба знайсці сябе на мяжы. І вот тут вот штосьці з'яўляецца, ну вот Олесь Степанович, напэўна, мусіў радавацца, да, як бы, і тут ён недзе сядзіць побач з намі, і ці там як бы уважліва потым як бы будзе праслухвацца, таму што гэта паэзія зробленая. То есть вот першае ў мяне як бы ўражанне, гэта было, ну, может быть, не дарма вы в дызайнерскай сям'і нарадзіліся, і вот як бы амаль што рэчыўнае адчуванне слова, да, і верша. То есть тут ніякай прыблізнасці, все словы яны вот, ну, не разгойдваюцца, а яны спрабуюць знайсці сваё месца і знайсці як бы сваё месца ў гэтай, ну, прадуманай структуры алхімічнага ўздзеяння на свядомасць. То есть, умоўна кажучы, вот тое, што адбываецца са свядомасцю, калі мы пачынаем чытаць верш, да, і калі выходзім, вот словы, ну, як бы не дазваляюць нам адхіліцца влева-ўправа, то есть яны кантралююць. Но, то есть, гэта тое, што ёсць і ў Разанова. Вот. Хаця ў Разанова гэта, ну, такая, скажем, больш прыродная алхімія, да, то есть ён карыстаецца з'явамі і рэчамі вот як бы, ну, вот прыроднага кшталту, да? У вас як бы больш, я нават не ведаю,
больш іншыя матэрыялы, можа быць, вот так вот сфармуляваць. Это першае. А другое, што я падумаў, што вот калі ўяўляць гэтую метафізіку, якая стаіць за вершам і стаіць за паэтам, то гэта в адрозненне ад Разанова, чым ёсць яшчэ адрозненне, што тут амаль што фізічна адчуваецца трывога. То есть як бы гэта Разанов, ён, ну, не дарма ён падпісваецца Ра. Вот, як бы, гэта як бы амаль Бог, да? То есть ён вот гэтую боскую раўнавагу дбайна в сябе гадуе, трывае і не дазваляе, ну, скажем, разгойдваць арэлі. Да? Вот, вы с аднаго боку канструюеце і, ну, вот, трымаеце гэты кантроль, да, алхімічны, з другого боку вот штосьці внутрі вас, як бы, ці па-за вамі, што вы дазваляеце вот пусціць, увайсці ў верш, да, яно пачынае яго разгойдваць, і вот это вот самае дзіўнае адчуванне ад, як бы, ад таго, як ты ўваходзіш у верш і выходзіш з яго. То есть з аднаго боку спакой, ну, і разуменне, да, вот гэтай трансмутацыі, а з другого боку трывога. Вот маё пытанне было пра крыніцы, ввогуле, ці гэта не прывідзелася ввогуле мне, да? Ці вы самі адчуваеце вот гэтую внутраную трывогу в ваших вершах, ці гэта проста самі словы? Ну, я думаю, що у мене нема однозначного адказу і, мабуть, не може узнікнути так настільки спонтанно. Першою думкою було, що, магчыма, ну, пішучы верш, я збольшага все ж таки, напэўна, адасабляюся неяк ад яго, ад таго, што пішацца, все ж таки некая дыстанцыя прысутнічае. Як бы я не атаясняю сябе як бы з тэкстам, але за кошт таго, што цалкам адрэзаць сябе ад яго як аўтар немагчыма і ствараць яго ў цалкам герметычных умовах таксама не ўяўляецца мажлівым. За кошт гэтага прыўносіцца вось гэты момант асабістасці як такі, ну, некі вірус, так, які жыве ўва мне не як у творцы, а як у звычайным чалавеку са сваімі страхамі, прымхамі, перажываннямі, якія я, напрыклад, я вельмі заўжды ўнікаю вось гэтых сітуацый, калі, ну, ўнікаю прыўнясення гэтай асабістасці ў верш, таму што мне не цікава выражаць там штосьці, ну, сваё такое чалавечае, простае, некую эмацыйнасць. Мне хочацца выразіць штосьці, што мне незнаёма самой. І мне прыкра ад таго, калі там прарастаюць вось гэта, як бы, гэтае зерне майго перажывання такога больш, як бы, зямнога, так, асабістага, але яно, як бы, туды перацякае. Гэта, ведаеце, якось прысутнасць назіральніка, так, у гэтых квантавых тэорыях немагчыма цалкам дыстанцавацца ад аб'екта, які ты назіраеш, тому што ты сваім назіраннем ўжо змяняеш яго. І тут тое самае, як бы, якім бы герметычным ты не хацеў стварыць там гэты тэкст, усё роўна ты як бы як назіральнік, як аўтар, ты часцінку сябе ў ім пакідаеш. Ну, гэта першая такая тэорія. Ну і па-другое, мабыць, я проста сябе намагаюся уявіць у ролі чытача, таму што калі буду гэта ўсё аналізаваць з пазіцыі творцы, гэта будзе поўная лухта. Мне ў гэтым бачыцца не столькі трывога, колькі некі такі, ведаеце, антычны драматызм, які вымагае сваёй развязкі, свайго катарсісу, таму што будзе гэта проста некая абстракцыя філасофская, такая халодная, голая і пазбаўленая усялякай жартасці і пачуццёвасці, то, магчыма, гэта было б зусім не цікава, таму што гэты баланс
пачуццёвасці, вось некага напружання і свабоды, стабільнасці ён павінен быць. І каб усё ж такі гэта перажыванне катарсісу узнікла ў чытача, вось гэты момант драматызму, момант напружання, трывожнасці, ён патрэбен. І, мабыць, можна гэта азначыць проста як класічны прыём, неўсвядомлены. Таму што гэта заўжды прысутнічае ў творах, і ў маіх творах гэта таксама ёсць. То бок можа быць так і так. Або гэта некая такая мая асабістая трывога, або гэта менавіта такі накал, які проста трымае чытача ў напружанні пастаянна, не дазваляе яму расслабіцца і пачаць гэта проста інтэлектуальна выключна праз сябе прапускаць. Усё ж такі гэты эмацыйны пласт павінен задзейнічацца. Магчыма, так. Я б хотел просто с вами не погодиться на контртревоге. Я ничего... На контртревоге. Тревоги? Знов-таки я тут свое особистое адчуванне этой поэзии выскажу, что на мою думку это, по-перше, вось добра вы казали про герметизм, я б нават назвал это эзотеризмом, ці неяк так. Для мяне гэта выглядае як некая спроба пабудаваць нейкі асобны свет у пэўным сэнсе, зноў-такі нейкі метафізічны, напэўна, напоўнены нейкімі архетыпамі, чымсьці такім дзіўным. Што мне спадабалася з нагоды гэтага, это тое, што у вашай паэзіі, я прынамсі не заўважыў, знаеце, такіх модных штучак, эпатажу, правакацый, вось тое, што, не ведаю, колькі год таму было модна, калі паэт спрабуе сказаць: «О, вы ўсе дурныя», што-небудзь такое, так? То бок гэта якраз зусім іншае. Тут наадварот, ваш паэтычны свет, на маю думку, это нешта такое замкнутае ў сабе. Вось маё першае пытанне, якраз было звязана з гэтым, то бок, з вашага адказа я зразумеў, што гэта у вас такі у пэўным сэнсе філасофская такая зацікаўленасць у гэтым пытанні дваістасці і так далей, але мне падаецца, што гэта не так. Мне падаецца, што тут ёсць нейкая эмацыйная зацікаўленасць у нейкім сэнсе. То бок гэта не проста зацікаўленасць як навукоўцы, прынамсі, як Тит Лукрэцый Кар апісвае свет і так далей, а менавіта гэта спроба выказаць вось на гэтай мове метафізічнай нейкі канцэпт сабе, мабыць, што-небудзь такое. То бок гэта хутчэй вылучэнне сабе, чым вылучэнне свету. І, мабыць, па прычыне гэтага я магу сказаць, што ваша паэзія для мяне незразумелая. Вось я прынамсі пра сябе кажу. Я адчуваю, што гэта нешта такое суцэльнае і гарманічнае ў сабе, але я не магу туды увайсці. Я проста, гэта цалкам нешта іншае. Не ведаю, касмічны карабль інапланецян, нешта такое. Я бачу гармонію, як гэта ўсё у сабе існуе, але для мяне гэта не зразумела, як гэта працуе. Вось для мяне, дарэчы, я б сказала, што як для чытача тэкст, які не дае да сябе падступіцца, гэта самы проста каштоўны тэкст, які толькі можа быць, таму што калі ён адразу раскрываецца, нават калі ты бачыш, што ўсё, тэкст добра зроблены, ён ўсё на месцы, але калі ты яго расчытваеш адразу, прычыняеш, расчытваеш, што інтарэс хутка губляецца. І тут якраз гэта можна разглядаць як перавагу, як недахоп. Для мяне гэта хутчэй перавага, таму што самыя мае любімыя вершы я не разумею. І я вельмі гэтым ганаруся, што іх не разумею, што
аўтар зрабіў так, каб іх немагчыма было зразумець. Мне нават, дарэчы, у гэтай кнізе ёсць невялічкая зусім эсэ на тэму, як не разумець паэзію. Таму што для мяне вось гэта фішка галоўная. А наконт інтарэсу не навуковага, а эмацыйнага, само сабой, тут ёсць і эмацыйная улучанасць, таму што для мяне няма такой тут няма ніякай непераадольнай мяжы паміж самапазнаннем і пазнаннем навакольнага асяроддзя, таму што мы ведаем, што гэта тут настолькі ўзаемазвязана, часам незразумела, дзе там той вонкавы сусвет, дзе там той унутраны сусвет. І таму таксама мне было б цяжка гэта неяк размежаваць, дзе я выступаю як такі даследчык, які рассякае прастору навукольную, а дзе як хтосьці, хто паглыбляецца ў сябе, таму што часам гэта немагчыма вызначыць, куды ты канкрэтна паглыбляешся, адначасова туды, гэта ўсе мікра-макракосм, і таму такое, мабыць, узнікае ўражанне. Цікава яшчэ, як вы сябе адчуваеце сярод свайго пакалення і сваёй эпохі? То есть вам комфортна? Вот у вас ёсць нейкія, не ведаю, там аўтары свайго пакалення, якіх вы любіце, чытаеце, то есть вы пазнаеце свае эмоцыі, там, вы маеце на ўвазе менавіта літаратараў майго пакалення ці ўвогуле любых... Літаратараў увогуле, так. Увогуле я сябе адчуваю комфортна. Мяне ніколі не было такога, ведаеце, такой праблемы, што я там некая белая варона. Па-першае, я свята веру ў тое, і гэта ўжо шматкроць было пацверджана ўласным досведам, што падобнае прыцягвае падобнае. Калі ты вось такі чалавек, то трэба старацца прыцягваць да сябе людзей твайго кшталту. Гэта не значыць, што там хтосьці лепшы, хтосьці горшы. Проста кожная рыба шукае сваю ваду, так, і я старалася заўжды проста сябе атачаць людзьмі, якія мне блізкія па духу, і больш камунікаваць менавіта з такімі асобамі, адпаведна, у далейшым такія ж людзі да мяне самі прыходзілі. І па-другое, мяне таксама, я стараюся развіваць навык прыключэння. Я як творца, гэтыя вось ролі ўсе псіхалагічныя, я як творца, я як студэнт, я як пакупнік у краме. Гэтыя ўсе ролі, вядома ж, яны ўзаемадзейнічаюць і скрыжоўваюцца, але ў цэлым гэта дапамагае выжыць у нашым суворым свеце. І вось гэта не знясільваць, не катаваць вось гэтую сваю тонкае цела, якое табе патрэбна для паэзіі, не злоўжываць ім у свеце больш такіх празаічных рэчаў, падзей, і проста пераключацца з адной ролі ў другую. І тады ты проста забываешся на тое, што ты там паэт ці метафізік, неважна. Сёння ты проста там сядзіш у нейкай кампаніі і гутарыш на нейкія цалкам, можа быць, вульгарныя прафанныя тэмы, проста ты памятаеш, што гэта як і любая роля, гэта часовая. А што датычыцца паэтаў, то я прыгадваю, сярод тых, каго я прыгадваю, людзі ўсё ж такі сталейшыя. Таму што збольшага у нас людзі прыходзяць у паэзію крыху пазней, так, это 25 гадоў. Паколькі я сябе заўжды дагэтуль лічу такой маленькай зусім, так, яшчэ зялёнай, хаця я ўжо даўно пішу, я дагэтуль, ведаеце, тут гэты уваход у паэзію, калі адбываецца пераход ад проста вершаваных тэкстаў да паэзіі, тут незразумела, таму цяжка сказаць, калі ты сам прыйшоў у паэзію, калі іншыя людзі туды прыходзяць, але ў цэлым я заўважыла, што для мяне чамусьці арыенцірам усё ж такі служаць сталейшыя нейкія пісьменнікі, паэты, я імкнуся заўжды за імі цягнуцца. А вот тое, што некаторыя ўжо адзначылі, што на нашых вачах
паўстае там, ну, школа ці Мгм. вот групоўка такой Так. як бы новай метафізічнай паэзіі і звычайна чацвёра паэтаў. Это Міхал Баярын, Ігор Кулікоў, вы і Галіна Сеўченка. Ну і агульнае тое, што можна вот вызначыць, гэта ну, вот работа з мовай. Прычым тое, што пачалося ад нібыта такого праекта і не зусім паэтычнага, а хутчэй выкладання санскрыта. Вот, потым ідэя свамовы, ідэя вельмі не то, што вольнага, але як бы, ну, сутнаснага угрызання ў мову. Да? То есть, як бы мова як дом быцця, як у таго ж Гайдэгера. А вот ці вы адчуваеце вот, як бы гэта свой домик, да? Ці мы можам казаць вот, уже з вашай перспектывы пра прыўкрасную чацвёрку там, беларускіх новых метафізікаў? Так, безумоўна. Для мяне гэта чацвёрка у маім уяўленні пачала ўжо афармляцца значна раней, чым, мабыць, нават іншыя звярнулі ўвагу на тое, што вось ёсць некая такая плынь новая, таму што, ну, напрыклад, Міхала Баярына я ўвогуле лічу сваім як бы негалосным настаўнікам, таму што калі я толькі пачала пісаць па-беларуску, ўвогуле увайшла ў гэтую прастору беларускай мовы, беларускай літаратуры, Міхал быў адным з першых, каго я сустрэла, і я адразу была моцна ўражана, і ну, для мяне гэта быў як нейкі выбух. Тое, што ён рабіў, ягоныя лекцыі, ягоныя вершы, гэта было штосьці настолькі, як бы, вось як быццам бы нарэшце вось я спаталіла нейкі свой душэўны голад, паэтычны голад, і я вам скажу, што і дагэтуль, мабыць, ну, для мяне тэксты Міхала чамусьці застаюцца найбольш такімі ёмістымі, найбольш рэсурснымі, да якіх я вяртаюся пастаянна, хаця ёсць і Ігор Кулікоў, і Галіна, і Ігор Бабкоў, да якіх я таксама пастаянна звяртаюся, як да даведніка настольнай кнігі. Але вось ёсць такія тэксты, якія проста, ну, як бы для цябе асабіста гэта можа быць бяздонны калодзеж там чагосьці, нейкіх сэнсаў, наталення, як раней, калі там у людзей была толькі там адна кніга на ўсю сям'ю, так, яны не чыталі ўсё запар, а яны вось свой гэты голад спазнання спатылялі толькі з дапамогай адной кнігі. Яны чыталі, прачытвалі ўсё глыбей. Ну, такім чынам у мяне адбываецца. То бок, да, і гэта ідэя, усе гэтыя стасункі з мовай, для мяне гэта таксама, што аказалася чымсьці настолькі блізкім і настолькі зразумелым, мабыць, таму што была падрыхтавана ўсё ж такі некая глеба, нейкія перадумовы, таму што я адразу як бы схапіла гэтую фішку, і я лічу свамову так званую адным са сваіх проста найбольшых адкрыццяў, найгрунтоўнейшых, і цяпер гэта, ну, праца з мовай і асобае стаўленне да мовы у вершы, ейная дамінуючая роля ў гэтым працэсе, яна застаецца такім маім правадніком, чымсьці таксама і галоўным інструментам, і чымсьці, што дазваляе меркаваць аб іншых тэкстах, наколькі яны якасныя ці не, і чымсьці, што адкрывае проста неабмежаваныя магчымасці. Таму так, гэта я усведамляю безмоўна сваю прыналежнасць да гэтай ідэі, да гэтай традыцыі. Я лічу, што можна гэта ўжо назваць традыцыяй сучаснай, нейкай новай. І так, мне, вядома ж, вельмі блізка тое, што робяць іншыя паэты. Думаю, што перспектывы тут яшчэ вельмі далёкія. Яшчэ, можа, пытанне? Трохи посвариться можно?
Конечно, Васильевич, мы с нетерпеливостью чекаем вашего скандала. Метафизично мовчать. У якості преамбули я не имею на своих порядок. И верши, и факультет тоже темное связаны с поэтами. Таких рамшей крышечка. Да, ну это вы задали-то на знак. Я покричать не люблю. И что будет институция в Москве, вместе брыбли, поэты, хорошие поэты. И напишут верши, прибегают для меня. Я тебя почитаю. Да, вот тебя слушаю. Я засюда просил, говорю, не, отчепися, вот на руку мне дай. Я читаю только Вачина. И, конечно, неправильно вот приходит марновать и свой и ваш час на вот это сумовье, вельми симпатичное. Мне особисто, да, не читавши. То есть мне треба было почитать ранее. А вы не читали? А сколько я читал? Вот як би. Вот, так ты и проблема. А зараз уже не отвертеться. Значит, так не, значит, я честно и щиро кажу, вот это вы виноваты, треба было сказать, Валентин, там, да, почитай. А була ж розсилка матеріалу. Да, ну вот, а мне вы не досылаете чего ничего. Даша досылаю, да. Ага, Даша виновата, да. Ладно. Нет, Максим. досылаю, Где Василий. Максим? Ну, чуть не. Добренько, ладно, но не было. Да, то я тоді про інше скажу, по-перше, конечно, на Ігоря Михайловича наїду. Любимая справа. Ну, з моего глядища, Ігор, ну, с того, что я почув, и трошки почитал, из тональности, я, конечно, вот не могу уполненно сказать, но у меня такое ощущение, что тут, я почитаю, конечно, верши Катерины. З Розановой их был один дискурс, а метафизичный дискурс, значит, это был широкий и глубокий за дискурс реальности. Не зовсім з інших міст ростуть, скажімо так, да? И вот то, что их ворощится, зовсім інше. Я так погожуся, вот знала с это с вами, что на перш делит тревога. И классно вы сказали про Розанова, Арам, Бог. Вот, Бог не тревожится. И Розанов нигде не тревожится. Его внимание вот на верше про кахание. А у Катерины тут все, ну, не навпрост, больше складано, але все равно зв'язано з почуттями, з этими емоціями. Ну, коротше кажучи, да, вот про это моя заувага, з моего глядища, не дочитавши. А что могу на вопрос сказать, так назва не удала, конечно. Знов згадаю Розанова. Колісці он придумал жанр вершаказы. Цудовные вершаказы писал, я их заставил себе историю, все. И я про их писал в газете «Культура». А станочек ничего не был станочек. Розанов все делают для меня. Это альфа и омега. Але вершаказы я не принял абсолютно. И только тому, что там вот верши и казані, да, злеплены в одно. Яны там недзе глибоко конфліктують і просто плюються один одного. Тихонько, поки автор не бачить. Розан не надто со мной походился, и вершаказы прижились и стали, скажем, уже, ну, вот, классичным жанром, его уже вынаходится. Так бывает. Это не оправдывает, что он просто не смог, великий Розанов не смог знайти, почуть, вот
адекватное наименее вот этому своему жанру. Я назвал без шокации. У поэзии, смотрите, теоретично чисто, да, могут быть іншие выпадки. Вот это звучение, вот это самое. Вельми невдалое володеют, где ничего украинцы выдали сборник белорусской и украинской поэзии. По делу, да. Да, вот. И назва «Разрыв по делу» одним словом. Перекрут, разрыв по делу. Нет, Три слова. в одном. три навык, да. Ну, разрыв по... Ну, что ты снимаешь? Я ж так сам автором, я писал там про их, про Бабкова. Так само, да? Я А вот, с моего взгляда, вот, поэзия, когда это не поэзия бомбовика, не удала. Я могу помыляться. Так что вы вельми спокойно. Критика не завсёды корисна і розумна буває. Максима тут неразумно, а мне не. Ну, вот у меня такое вот симпатетковое заводскость, скажем так, «Бела ночь». Я вже не кажу про полярний Урал, з якою я почав чіплятися, да. Разом з тим, це зовсім не означає, що хотя б же суворо я поставлюся для себе, хотя бы пофиг, какие-то дядька, до чего поставиться, да у вас, наверное, при нам всех минимум живая тревога, хотя вы тлумачили про тревогу, якби це од'їхаваючися, а очевидно, що вона пронизує наскрозь усё. Ну, это история можно. Ну, или, ну, так, просто трохи посвариться, да? Без проблем. Але треба читати, думати, ну, Так. потім щось можна сказати. Буду рада почути. Ну, лише один приклад невдалої назви, яку я Валентин викрив і якби сповів, це хвилинка. Да, емоційно. Хоча потім, якби це знайшовся, ну, все одно. Ну, а що поробиш? Автори не Ну, такі. Авторы не якби, такие, вот это затягують. докладно, да. Причем, когда привыкаешь, изучаешься, вот автор придумал, а логично, логикой, там, чем завгодно, аргументами переказать немагчимо. Это то же самое, что, ну, переконывать мать, что дитя у тебя абы что, да? А вот глупо и неправильно, и мужья не имел рацию доказать. Ну, хай буде трошки інша погляда. Ну, чимось я погоджуся, не буду теперь уже раскрывать подробязности, но тут могу сказать только, что часом стертые метафоры так само отымліваюць другое жыццё і штосьці, што здавалася там банальным і там злепленым з падручных матэрыялаў, можа таксама прачытацца па-новаму зусім. І тут чамусьці, ну, гэта назва, я нават над ёй не думала, шчыра кажучы, яна проста вось узнікла і разам з вершам, які, скажем так, стаў асновай некім такім сэнсаўтваральным ва ўсёй кнізе. І я зразумела, што гэта проста, гэта назва, гэта як ужо факт для мяне, я не магу з ім не пагадзіцца як паэт. Хаця, магчыма, цяпер я б ужо і па-іншаму б яе называла. Гэта не выключана. Ну, тут яшчэ наконт назвы, вот чамусьці у меня падумалася, што мы жывем в эпоху абсалютнай інфляцыі мастацкіх прыёмаў. Да? То есть, што калі аўтар не б'е чытача па галаве якой-небудзь эфектнай дурной як бы кувалдай, да, скажем, Так, то это читач называется и критик, морду копытом. вот, Морду читач копытом. просто проходит По-русски. мимо, и ну, я все больше заўважаю вот это як бы новый тэхналагізм.
паэзіі менавіта, таму што ну проза там все ж такі іншыя законы і яна, ну скажем, як бы разгортваецца на такіх больш доўгіх часовых адлегласцях. А тут трэба ну вот за 3 хвіліны ці за 5 хвілінаў, пакуль чалавек чытае, ну вот каб ён запомніў. І самае простае, каб запомніў, вот як бы ударыць гэтай кувалдай. І ну, паўстаюць нават цэлыя школы, цэлыя тэхналогіі. І ўжо так падыходзіш, як толькі бачыш гэтую кувалдачку, адразу кажаш, все зразумела, мне в другі бок. Да? І вот тое, што падкупае, мне здаецца, вот в вашых тэкстах, гэта як бы абсалютна делікатнае як бы не скарыстанне вот як бы всех гэтых эффектных прыёмаў. Скажем, ну я не буду там казаць ужо про нейкія пазіцыі сучаснай да паэзіі, гэтыя імёны якраз все на слуху, но вот калі я казаў, што ну, пачынаючы ад Алесі Разанова не было ну, як бы іншага такого паэтычнага выбуха, вот, як бы выбуха паэтычнай алхіміі, як я цяпер разумею, што сам міжволі паддаўся вот, як бы на пошук гэтых эфектных кувалдачак, ну і вот як бы для беларускага там чытача ці слухача, як бы вот так хочется достать з кішэні і вот по темечку, скажем, крышечку побить, вот, да, потому что, ну, это не только с вами связано, да, Марія Бородіна, абсолютно геніальная поэтка. А куди нас зникла, до речі? Якою ми, так, тое, що і нас зникла, ну, добра, яна там в Шамбалі, якби, ну, вот свою алхімію абсолютно, ну, яна не хоче знайстися, ці наадварот знайшлася. А тое, што беларускі чытач і беларускі крытык, што значна горш, як бы упарта робіць сябе, як бы, вот, як бы з самого, ну, не буду ругаться, ну, скажем, троечника, да, то есть вот як бы психология троечника, калі вот меня не поругали, вот не зачепили, то як бы этого не існуе. І таких рэчаў в беларускай паэзіі фантастычна прыгожых, вартых і, ну, скажем, тому мы будем вот, ну, я буду крышечку в таким, ну, может быть, сократовским духе, да, то есть не давать супакоіцца гэтай традыцыі і казаць, ага, сябры, да, вот як бы думаеце, што, ну, што вы між сабой дамовіліся, што як бы толькі 5 як бы герояў існуюць, і мы вот адзін пра аднаго гаворым, друкуем, там як бы опісваем і ну, сцвярджаем, што это асноўная парадыгма. Не, ёсць самыя розныя кшталты, і гэтыя кшталты мусяць патрапляць і быць бачнымі для чытача, да? І мы вот в калегіуме якраз і спрабуем ну, вот, запачаткаваць як бы гэтую новую традыцыю і ад нас так проста не адчапіцца. А вот, як бы, ну, будем уже стоять до конца. Ну, это я вот, калі хто глядзіць, як бы, і так, ну, вот, думае, что вот, там, пошебуршаць, як бы, пару пятніцаў, да, і супакоіцца. Не, мы не супакоімся. Мы будем, як бы, говорить про тое, что мы лічым вартым і важным в літаратуры. Я крышку завёўся ўжо. Не, гэта правильно. Нам гэтага вельмі хорошо, бракавала. Згубіў раўнавагу, вот, а раўнавага все ж таки, як бы, может быть, самое важное. Потому что, ведаеце, ну, это может быть звязано с досведом майго пакалення, потому что вот калі я хадзіў па гэтых калідорах советской Беларуси, да, некой советской системы в другой половине 80-х, на меня дико нервовали и бесили вот все гэтые наши генералы литературные, якія были такие важные и такие вот, як бы, ну, просто с усіх боков, да, вот такие. А побач, ну, там помирал які-нибудь гадулька, вот, паўп'яным, як бы, угаре, да, то есть, и калі б Лёня Голубович не выцягнуў яго і не надрукаваў і не, ну, і вот, ну, і не праінтэрпрэтаваў, не расказаў, як все гэта ну, што это другая паэзія была. Вот в часы тых самых аблаўрячаных і, ну, і всех гэтых герояў вот сядзеў спакойна настаўнік нямецкай мовы, вот,
без грошай, там, без славы, без нічога, ну і пісаў вершы, да? І гэтым ратаваў гонар беларускай паэзіі, можа быць, да? Вось, як бы, а не все гэтыя наши лаўрэаты і прамоўцы палымяныя. Вот, і таму меня заводзіць, калі вартыя рэчы прамінаюць альбо замоўчваюцца. Вот калі вот, пачынае панаваць як бы, вот, псіхалогія там 4 блогераў і 2 прымкнуўшых да іх крытыкаў, да, то есть што альбо там, ну, пачынаецца перавод, ну, напрыклад, нейкай рэпутацыі, якая паўстала в іншай сфере, ну, вот, манетызацыя, вот, як бы, в сферу літаратуры. Я самы вядомы пра што-небудзь, да, як бы, таму у меня лепшыя там, як бы, вершы ці проза. То есть, вот, як бы, я літаральна-фізічна адчуваю такой пачатак тотальнай карупцыі беларускай, ну, крытычнай, інтэлектуальнай прасторы. І, можа быць, таму я прыйшоў в калегіум і вот. А чем початок? Тут недавно казали, что вот те советские часы, вот Годунку, Да. чему тут Годунку, а Купреев, Купреев, да, это вот с той же традицией. То есть початок был как минимум тады, скажем так, вот, звенец медалями, и там где звон медалем, там уже, конечно, только там поэзия, где медаль не звенят, то не кажется. Вот. Так что это не початок, просто та традиция была вписана у інший формат, віки. А зараз хіба початок уже іншого формату абсолютно. Да? Уже медалі самі по собі Не значиться. Да? Але вот прийшли то, що ви сказали. Да? І тому я би запитався, як вернуться до поезії, вот, про традицію. Колісті Томас Стернс Еліот, як в своєму відомому тексті «Традиція індивідуальний талент», сказав, що після 25 нельга бути поетом, не визначившись в дочиненні до традиції. Ну, вам ще год, я так розумію, можна. Но вот коли бы вы выстроивали свою традицию поэтичную, уже не в плане там своих сучасников, там, ці тільки белорусских авторов, а вот сусветная поэзия, то вот як вы бачите эту пераемность, то есть до кого вы читаете, до кого вы звертаетесь? Катерина, Так. почекайте, Игорь Михайлович, вы это не вот, не в этом лице, который друковал, писал, там не это слово, это в неким другим лице. Не традиция и индивидуальный талент. Вот можем хоть на что. Давайте поспрощаемся. Ну, на что пропонуете? Какие варианты? Вы сами что-нибудь Не придумали. придумал. Поглядите, это если украиницы, киномат не памятаю, конечно. Ну, я, конечно, читал это в 86-м году, Ну да, то есть тогда просто шмат блескучих потом всё эссе изменилось. вы могли, да, ну это не стыдно, я нет, буквоед, ну просто на всякий выпадок, как люди, не было тоді так само. Попков, скажите, Попков сказал, что... Ну, это вот наши диалоги, звичайно, такі. Ну, це цікаво. Вже навіть хочеться просто переміститися до глядачів. Ну, мені подається, що, мабуть, ще рановато загадувати наперед, тому що мені ще 3 роки фактично. Є час подумати, порозважати. Ну і, мабуть, ну, мне все ж таки складно отказать на это питание, потому что у меня, ну, по житті такая история, что я нечто планую, загадываю, а потом все равно, как бы, життя по-своєму розпоряджається, і я колись, ну,
Просто калі мы сабе ставім нейкія мэты вельмі выразна акрэсленыя на будучыню, то мы Так, сябе а я не пазбаўляем про это, так. а я просто про то, что вы читали. Вот, А, как бы, с я думала, поэзией, вы да. маеце на ўвазе, што я у якім далі рэчышчы там. Не, Ну то дзякуй есть, Богу, тому што гэта Я меў на увазе, А, вот, откуль, мгм. вот, ну, кого вы з сусветных паэтаў любіце, чытаеце? ну гэта вельмі ну, з аднаго боку яны вельмі розныя, з другога боку натуральна у іх можна знайсці нейкія такія агульныя рысы, якія дзякуючы якім яны мяне якраз і прывабліваюць ва ўсёй сваёй як бы шматграннасці, не падобнасці адзін да аднаго. Ну, як бы наконт з беларускімі паэтамі, в прынцыпе, тут больш-менш зразумела, то бок, ну, гэта само сабой і Разанаў, гэта і тая тройка, про якую мы ўжо ўзгадвалі, гэта чамусьці, я заўжды згадваю Богдановича, я не ведаю, чаму ён тут як бы апынаецца, ну, вось неяк. Калі гэта, ну, я б яшчэ адразу згадала, што для сябе, ну, скажем, аднясём гэта да беларускай ўсё ж такі традыцыі, гэта Фелікс Аксёнцаў, а ў апошні час, ну, апошняя кніга ягоная таксама для мяне ўскалыхнула вельмі моцна. Сусветнай паэзіі гэта, ну, я так буду вырваць проста з кантэксту, тому што гэта цяпер такі брейнстормінг. Гэта Вячеслаў Іванаў, гэта Йольдерлін, гэта Хуан Рамон Хіменес. Ну, гэта такія ключавыя постаці. То яшчэ... Ну, да іншых я як бы звярталася проста так часова ў розныя перыяды, а гэта якраз тыя паэты, да якіх я звяртаюся заўжды. Эліот, Рэмбо, ну, быццам бы ўвогуле, як. Ну, але штосьці, мабыць, Наваліс, я яго перакладала, дарэчы, як Йольдерліна, таму у мяне такое было вельмі блізкае знаёмства з гэтымі паэтамі. Я читал, вы нават Гайдегера перекладали гэтую про Йольдерліна. Ой. А я хотел запытаться, а что вы Йольдерліна я перакладала, ну, пачалося ўсё якраз з Гайдегера, я прачытала ягонае эсэ «Вытлумачэнне паэзіі Йольдерліна», і яно мяне так вельмі захапіла. Я як бы спачатку думала, ну, чыста для сябе. Я ў рамках практыкі універсітэцкай, якой перакладала, я нават не думала, што гэта стане публікацыяй, таму што, ну, напэўна, я сябе адчувала не гатовай узяцца за такі маштаб. Ну, я перакладала просто як бы дзеля такога, ну, пакружэння як чытач, дзеля некага аналізу, разбору. Ну, быццам бы нават аўтарытэтны чалавек сказаў, што гэта зроблена, ну, дастаткова, ну, няблага. З Йольдерліна я перакладала літаральна некалькі вершаў, не самыя вядомыя. Сярод іх, ой, як бы ўжо не забыцца на назву, гэта былі некаторыя фрагменты, якія сустракаліся ў эсэ якасці прыкладаў, і яшчэ 3 вершы «У ласцы блакіту», потым, я ўжо забылася, як верш называецца, «Вее паўночны вецер», ён так пачынаецца, я ўжо так, і «У лесе». Там, чалавек у лесе, там, там вякуе і цела сваё захінае ў рызё, ну, такі быў у мяне гэта рытм. Я не просто дзеля пустаслов'я запытаўся, што, а рэч у тым, што у крыніцы часопісы друкавалі шмат то, што называлі постацямі, да, я не думаю, чым рабілі з іншымі, і не паспелі да сканчання зарабіць якраз Йольдерліна з яго паэзіяй. І я спрабаваў згадаць, то есть пераклады прынесліся, недзе згубіліся, напэўна, ці былі там тыя пераклады. По-моему, не было. У мяне ёсць гэты зборнічак, я там, ну, быццам бы я не бачыла, тому што я старалася таксама перакладаць. А, це зборнік? Інші публікації постаців великих ясно. поэтов сусветных. Вот.
І там артикули приїхали, Мгм. друкувалися, і переклади Мгм. тексту, натуральні біографії. Просто вельми цікаво, от як починає сапраўды достроюватися от ситуація в этой метафізичній поезії, праз традицію, праз зворот до традиції, тому що от раптом Ігор Куліков починає Гьольдермана Так. перекладати, причому Да, вони абсолютно вельми шиковно, ухвалюють його. просто шиковно, да, то есть это вот якби, видите, ну, я би сказав так нават, от у нас якби чудовна серія гэта почалася, що Змітеркова видає, і, ну, і просто глядиш, не можеш нарадуватися якби, на Так. всі самые прекрасные. І уже, як би це сказати, обсяг закривається, що щось є, там чогось нема, Мгм. а тут от збольшого вже ти розумієш, якби, що все буде закрито. І після того, як все колькасно і вот якби просторово закриваються гэты дзюркі лакуны, да, пачынаецца вельмі важная рэч, адпаведнасць перакладчыка, конгеніальнасць якби таму аўтару, вот якога ён перакладае, таму што вот ясна, што ну камусьці верыш і не з-за філалагічных нейкіх рэчаў, да, а менавіта з-за якби, ну ты разумееш, што вот іншая форма душы ў перакладчыка і што ён просто не потрапляе в ту інтанацыю, якби, не з-за таго, што ён кепскі перакладчык, ён можа быць геніальным, да? Но гэта аўтар не яго. І вот у нас ужо пачалі нарэшце паэты і перакладчыкі зважаць на сваіх аўтараў. І гэта настолькі прекрасна, ну, як тыя ж пераклады з рымскай паэзіі, лацінскай паэзіі, там Антона Францішка Брылята. Просто шиковно. Вот Ігор Куліков абсолютно супадає там з Гьольдерліном, якби, і так далі, і так далі. А часом, ну, вот читаєш і розумієш, що не то, да. Ну, добре, що одні і ті ж тексти так само тепер вже перекладаються різними людьми, тому що виникає нека ось простора супоставлення, тому що так, є один переклад, і все, якби він еталонний. А дякуючи тому, що різні голоси, і кожен по-своєму це інтерпретує, прочитує і укладає у неку унікальну форму, можна порівнювати і так само які робити виснови. Вот с моим улюбленным Рильке, например, никто не супал. Тем, что есть абсолютно легендарные, ну, вот, как бы, тексты Сёмухи, но вот теперь мы разумеем, что они были легендарными на тле позднесоветской эпохи, когда просто это был интеллектуальный скандал, что ну, вот, Рильке перекладены на белорусскую мову с оригинала и Сёмухах это Кремельгаузен, якби, то есть вот все это такие Фаустус, да, ну вот все такие штучки, вот где можно вычваряться, там, якби смеяться, а вот узнеслые и ну, вот метафизичные Рильки, ну это ну, абсолютно не его. И вот якби нема чоловіка, вот, які би, ну, я просто не бачу потенційно на вот, перекладчиків, які би супали вот, з гэтым. А вот на Гьольдерліна, да, мне здається, і ви, і Куліков, і вот, бо там така більш космічна. Ну так, ми з ним ніяк навіть просто в унісон. Ну, і ніяк я у мяне ўжо насіла ў сабе гэтай думкі, думаю, ну вот, там будзе практыка, ці без практыкі, просто вось хацелася мне даўно ўзяцца. І тут, бац, аказваецца, што Ігор таксама ўжо ледзь не выдае. І, ну, гэта мяне таксама стымулявала да таго, каб заняцца, потому што мне было цікава, ну, паглядзець, ну, што як атрымаецца. Вось, так што гэта мяне падштурхнула моцна. Да. До речі, быў упэўнены, што імя Гьольдерліна прагучыць сёння і менавіта ў сувязі з Хайдегером. Потому что, ну, вы нам просто, господар Ігор, рекламував вас на колегіумі як метафізичну поетку. Ось, і у мене одразу інтуїтивні там які сувязі. Ну, так, логічно. Хайдегера ви переклали вельми кепсько. Що? Хайдегера, ну, а вот ви... текст, да, я бачив, вот, читав. А де ви бачили? Його ніде нема. Ну, ви в ФБ, по-моєму, в Рилке. Ні. Там не було Хайдегера. Про Гьольдерліна. А, ну это маленький кавалочек? Кавалочек, да. Ну, я потім розкажу. Добре, цікаво. Зовсім інші конотації от этих, там і Глайден, там і от всі ці терміни.
просто яны гайдгераўскія, яны ўжо Ну. як бы маюць такую Угу. вельмі сваю ауру. Вот. У Гайдгера лучше абсолютно. Ну, это немцы все признают. Но горсть, чем хай Валерка Булгаков где пропасить. Верка Булгаков переклал Гайдгерская, это самое уводено в метафизику. Речь молодой он был. Вот. И тогда десятки Тарашкевец своих існувало. Вот. На Станкевичанку. Да, и Валерка захопился Станкевичем и Станкевичанкой. Отрывалось, ну это считаем мудрагелистость, да? Спочатку треба було Станкевича зверху розчитати, да? А потім уже у нас до Гайдгера, далеко не просто текст. И это первый один випадок, коли я з студентом, мы каждый год это самое, рефлексовали над этим текстом. Раю от цікавності, як казуса. Можете поглядіти, але хоч і за все, давайте по-російську. Читайте, і так, ну, вот і не маємо Гайдгера по-білоруську. А ті сили, які Валерка уклав туди, да, от этим захопленням, это захопление нехорошее, да, вот и пошли опустую в свисту, шкода тоже. А зришь ты, и шкода. Ну, значит, так треба. По-російськи прочитаємо. Яшчэ можа нейкія пытанні ці рэплікі? Ну, так уже не час, Уже да, час, да. мы уже, да, выбрали Бачите, свой час. я подозреваю, что беларускага чытача трэба гвалтоўна і ну, вот, вымушана просто, прычым нават самых глыбокіх і цудоўных чытачоў, вот, як Валентина Васильевича Гудовича, трэба захапляць, як бы, то есть вот, інтрыгаваць крышачку. Ну, Потому доведется что просто, почитать уже, да. хочешь, не хочешь, І куди включить поденешься, у- да? Спочатку подмірковувати, а потім почитати. Ну, І ще той казус. речь в том, что вот сама идея повстала ну, не системно, як бы это сказать. Мы одразу подумали про вашу четверку. Угу. То есть не только про вас, але и про Михала Боярина, и про Игоря Куликова, и про Галину. Так атрымалася просто, что Ігор сидить у рызе и, напевно, кусае там як бы локти, что не может доехать. Галина там с детем, да, ну вот как бы не смогла подвести. Михал Боярин не змог вырваться з працы, позвонил, якраз пробачився, сказал, что пішов з нами, а вот ну, яго там абавязки такие, что вот. Але калі мы пачнем далей ісці, то есть я думаю, что мы все разом будем збирацца, працягваць і яшчэ вяртацца і да ваших тэкстаў, потому что быць першым гэта заўсёды ну, вот, Так. на амбразуру класціся, вот, як бы, і вот уже тады мы перачытаем, у меня пакуль толькі одна схема з'явілася, вот Разанова, алхімія і вот і трывога, да? Мгм. А з'явіцца яшчэ другая, третья, мы паспрабуем гэтыя тэксты ну, вот, зацікавіць крытыкаў, якія сабакі не прыйшлі ніводзін як бы на нашу сённяшнюю сустрэчу, а на наступную яны будуць збірацца самі з жаданнем ну, вот, падыскутаваць між собку, а што ж не так з беларускай крытыкай, вот трэба абавязкова прыйсці і всю правду ім расказаць, як бы, што не так. Да? Ну, это до того, что это только початок Идеалист, Игорь Михайлович. Односно критиков. относно критиков, да. Не поберут, и покуль человек не станет знакомитым, причем еще так пошловато знакомитым. До той поры сегодня литература такая. Бачите, а вот это вот сапраўдэнне, як тэхналагізацыя адбылася, то есть настолько мало людей, якія просто ну, вот, успрымаюць паэзію, як, не памятаю, кто это там, Картасар, ці Рильке, там мурашки по скуры ідуць, вот, як бы, значит, тут ёсць штосьці такое, да, і пачынаюць, ну, вот, спрабуюць
знайсці словы для вот гэтага сваіх мурашак, да, якія з'яўляюцца ад сутыкнення з паэзіяй. Да. Это не ідэалізм, это просто ну, вот, як бы, жаданне вярнуць сэнс як бы, таму занятку, в які я верю і в якім я як бы, займаўся і буду займацца літаратурай. Толькі у тым, што не пабегуць да нас. Абмяркоўваць сапраўдны па паэзіі. Калі не прыбяглі, то ўжо не прыбягуць, як бы, ясна. Ну, будуць бясконца пісаць як бы, чарговыя Мы знаем пра каго. тэксты прамацыйныя, там, пра Кока-Колу, да, як бы, пра што, з чым жа яшчэ можна зарабіць на жыццё, толькі вот гэтым. Не, ну, это так паўжартам. Насамрэч, Страшэнна сур'ёзна. Насамрэч, я гляжу на свет дико оптимистично, потому что ну, вот 4 поэта у нас як бы мы с одного пачалі і ўжо як бы ёсць схемы, ёсць судакрананне і яшчэ 3 наперадзе. Ну і будуць падыходзіць і падыходзіць. А вот вы мне откажите, только на одно питание. Сколько это у вас Прага, Игорь Михайлович, вот зводить абсолютно розные по поэзии, таленты и огульную конфигурацию. А чому? Хай кожну посадку буде. Хай там буде Розанов, посадку сам по собі. Хай буде Ігор Углик, хай Ольга Углик. Хай і Углик буде посадку. Хай Катерина буде посадку. Ви думаєте, це так уже потрібно? Ні, я, до речі, щиро цікавлюся і ведаю вашу схему. До речі, ми з Ігорем Михайловичем у нас сегодня огульное говорение, писание, и что. А вот зараз я подумал, ну да, это вот некая ваша отметность. Я коли писал, до речі, про поэзию, один раз уже тільки писал, про поэта. Про поэзию писал, про поэзию, прости, я конкретно про Валю Аксак, якую я люблю. Ну, человек это. Да, от мені ніколи не повставало їх у когортники зводить. У меня просто это отметность вашей уже властной конституции творческой, критичной, скажем так. Я бы сказал, что это комплекс Платона. Прихоже, конечно, Вот діжей ви не могли. Ён же ў сваіх дыалогах таксама зводзіў, то есть яго с одного боку все персонажи реальные, но не факт, что яны сустракаліся і размаўлялі менавіта пра тое, пра што вот ён напісаў, да? Вот, але засталося, яны засталіся в, ну, скажем, вечность, такое глупое слово, но вот в традиции, да? Как раз дзякуючы тому, что у этого как бы Платона была Прага, вот, хотя бы во ўяўленні сваім як бы взводзіць всех сваіх сяброў и вот примушать их размаўляць про важные рэчы, да? То есть вот, ну да. Ну, так классно выкрутились, и уже легче не придумать отказу на мое питание. Правда, хорошо? Ну, а вы у нас тогда Сократ. Да. Я так само не люблю писать, и тому довелося Платону писать. Катерина, дякую вялікі, што вы прыйшлі, пачыталі, пачаставалі нас всіх такой як бы цудоўнай гарбатай. Да? Я думаю, что это такое як бы сада-шоу для тых, хто не прыйшоў, а хацеў прыйсці, да? І вот згубіў гэта все. Ну і будзем працягваць. Я думаю, что ну і всех, хто прыйшоў і вот, як бы, застаўся. Дякую. Заховать слово.